Сысава паэзія апякае, як расплаўленая магма. Схаладнелае пачуцце і слова ў паэтавым сэрцы дасягалі градусу кіпення. Нездарма свой першы зборнік Анатоль назваў агменем. Нязгасны агонь палымнеў на сысавым паэтычным ахвярніку. Агню паэт давяраўся і, не баючыся апёкаў, размаўляў з ім вусны ў вусны, бо агонь – самая чыстая зямная стыхія. Ці працягла яно ачышчальнае сумоўе з агнём? Кажучы папросту, ці мае паэзія, апрача якаснага, яшчэ і колькаснае вымярэнне? Максім Богданович, аўтар аднаго, але неўміручага вянка, Паўлюк Багрым, выкаваў усяго 2 творы. Камусьці мала, з гледзяша вечнасці дастаткова. З гледзяша вечнасці Анатоль Сыс пакінуў больш, чым дастаткова. Асабліва, калі ўлічыць, што сваім паэтычным крэсевам ён выкрасаў іскры маланкападобныя, прызначаныя не для распалівання труту, а для запалівання сэрцаў. Філосаф Мікалай Бярдзяеў пісаў, што сэнс творчасці ў сустрэчным руху да Бога, у супрацоўніцтве з ім. Паэзія Сыса і ёсць трапяткім сустрэчным рухам, хоць сваю палову дарогі паэт адолець не спяшаўся. А чаго спяшацца, калі ў абодвух у запасе вечнасць? З другога боку, праз вершы паэт выбаўляецца ад болю, які назапашваецца ў ім. Назбіраецца крытычная маса, а сродку для анестэзіі няма і няма. Боль выходзіць разам з цірнёвымі вершамі, і адбываецца катарсіснае ачышчэнне для паэта літаратуры нацыі. Па балючасці Сысава паэзія ў сучаснай айчыннай літаратуры не мае сабе роўных. Кроў, крыж, сляза, атрута, агонь, вярыгі, выспавядальная, балевая лексіка Сыса. Анатоль Сыс жыў з адчуваннем дараванай яму ад нараджэння свабоды. Паэзія яго была свабоднай, і сам ён аніякіх вярыгаў на сябе не цярпеў, ні грошай, ні славы. Я волі хачу. Як гэта рэдка ў жыцці бывае, вызначыць для сябе крэда і да апошніх дзён трымацца яго. Сыс трымаўся. Большага бяссрэбраніка, чым ён, і ўявіць складана. Жыў у сваёй аднапакаёўцы, жывіўся, чым Бог паслаў. Раздаваў сябрам і знаёмым кнігі, рэчы, падараваныя яму мастакамі карціны. З адным толькі партрэтам Максіма Богдановича не разлучаўся. Мабыць, змог бы жыць і ў пячору пустэльніка і вершы на сценах пісаць. Ёсць жа наскальны жывапіс. Чаму наскальнай паэзіі быць не можа? Лёс сапраўдных творцаў – свядомае самаўкрыжаванне на літаратурнай галгофе. На сваю паэтычную галгофу Анатоль Сыс узышоў у 45 гадоў, узваліўшы сабе на плечы грахі так званых нацыянальных прапаведнікаў, цярпліва зносячы фарысейскія кпіны сяброў, мужна трываючы агасферскія удары ў спіну гандляроў ад літаратуры. «Не хадзіце за мной!» Пакутна стагнаў ён па начах, адганяючы ад сябе паэтычных дэманаў, і яны адступаліся, каб раніцай вярнуцца ў вобразах апосталаў-сабутыльнікаў і правіць хмельную імшу ў бары дома літаратараў. І былі сярод іх свае Паўлы і Мацвеі, свае Маркі і Яны, свае Іуды і Магдалены. І была ў яго свая маці Марыя, якая ўратавала яго ў дзяцінстве падчас пажару ад агню, але не здолела ўратаваць у дарослым жыцці ад пажару паэзіі. Не пісаў бы ты, Толічак, сваіх генных вершаў, агораюць яны твой лёс, загубяць тваё жыццё. Так і сталася. Агоралі, але не загубілі. Зрабілі несмяротным. Дык хто ж ён? Паэт Анатоль Сыс, псеўдапрарок, літаратурны адступнік, ці направду беларускі месія, наш паэтычны Єрусалім? Кожны хай вырашыць для сябе сам, уваходзячы як у святы Іардан,
у жыватворную плынь ягонай паэзіі, каб прычасціцца агменем ягонай несмяротнай душы і дараваць яму нарэшце ўсё і ўся. У імя нашай роднай бацькаўшчыны, у імя залатой Беларусі, бо толькі ён адзін здолеў сказаць пра яе так, як да яго не здолеў сказаць ніхто і ніколі.